Славамір Мэнсон ўсё ж такі пралятае міма другога тура. Шыман Галоўня на хвалі, але ўсё ж такі не ў другі тур. І Шыман Галоўня наш сланяра, бо ён самы прамігранцкі, ну і пра беларускі таксама кандыдат. Гэта падкаст зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл. Пачынаем. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Моя выповедь. Я быў адным з першых, хто адправіў Славаміра Мэнсона ў другі тур. Я памыляўся. Быццам бы, вось, калі Шыман Галоўня на хвалі, то Славамір Мэнсон пад хваляй. Як так атрымалася? Так, ты маеш рацыю. Апошнія тренды паказваюць, што Славамір Мэнсон пачаў траціць сваю падтрымку і пачаў з'язджаць вось з гэтай горачкі, на якой ён атрымаўся ўвесь сакавік. Ён, быццам бы, не хацеў на дэбаты. Чаму? Вось у мінулым нашым выпуску я ўзгадаў пра дэбаты ў 23-м годзе паміж ім і Рышардам Петру, прабачце. Ось. І так, ён проста тыя дэбаты прайграў, і Рышард Петру яго фактычна размазаў. Ось. І Славамір Мэнсон не асабліва ўпэўнена сябе адчуваў, каб ісці на дэбаты. Да таго ж, ён у некаторых інтэрв'ю сам прызнаваўся, што яму цяжка часам адказваць на нейкія адкрытыя пытанні. Так? Што ён пачынае губляцца і адчувае сябе неўпэўнена. Але так, ён усё ж такі на дэбаты прыйшоў, і гэта, канешне, вялікі плюс для яго. Па-першае, проста ён змог паказаць сябе ўсёй Польшчы. Ось. Дарэчы, пасля дэбатаў у тэлеканале «Рэпубліка» ён не страціў асабліва падтрымку. Ён больш страціў пасля першых дэбатаў, дзе яго не было. Таму што ён страціў дагэтуль. Так, таму што тое, што ён мог страціць, ён страціў, вось не прыйшоўшы на дэбаты, дзе быў Рафал Часкоўскі. Дэбаты УТФ-УП ў Конскіх. Так. І тое, што ён страціў, тыя галасы перайшлі практычна цалкам Карлю Наўроцкаму. Так, вось Карль Наўроцкі атрымаў вось падтрымку гэтых выбаршчыкаў. Насамрэч, гэта былі тыя выбаршчыкі, правыя выбаршчыкі, якія не асабліва ведалі, хто такі Карль Наўроцкі, яшчэ ўсё ж такі. І вось Карль Наўроцкі, зрабіўшы насамрэч добрую рэч, бо ён паўдзельнічаў ва ўсіх 3 дэбатах. Нават калі ён недзе там выступаў не найлепшым чынам, усё ж такі гэта ягоную падтрымку больш скансалідавала. Так, вось скансалідавала вось гэтую базу выбаршчыкаў правай справядлівасці, якія, напрыклад, у нейкі момант думалі, што не, гэта ўсё лабуда, вось тое, што робіць спіс, у сэнсе дрэнны кандыдат і так далей, прагаласуем за Славаміра Мэнсона. Яны вось відавочна пачалі вяртацца да правай справядлівасці. Ну і, канечне, там некалькі там кавалачкаў атрымаў яшчэ там Джэгаш Браун, Марак Якубік, але гэта ўсё такія там 10 долі адсотка. Ці правільна я разумею, што вось у гэтых, ну, можна сказаць, 3 дэбатах, але, магчыма, нават больш у правіцовых каналах, задачай Караля Наўроцкага было паказаць сябе. Літаральна пра што я кажу, што апошні прыкладна 1,5 месяца правая справядлівасць пачало ўжо казаць адкрыта, што гэта наш партыйны кандыдат. Бо яны зразумелі, што была ўсё ж такі зробленая памылка на пачатку, калі яны пазіцыянавалі яго як такога абсалютна незалежнага кандыдата, які вось проста неяк выпадкова знайшоўся у поле позірку правай справядлівасці, і яны вырашылі яго падтрымаць. Слухай, але цікава, вось такая, што памылка, яны гэта выпраўляюць, але сам Караль Наўроцкі заўсёды паўтарае, што незалежны кандыдат. Ну, канешне, ён гэта паўтарае і будзе паўтараць, бо адмаўленне гэтага будзе нейкай проста, прызнаннем сваёй памылкі, так уласнай. Але ўсё ж такі яны пазіцыянуюць сябе ўжо як кандыдата менавіта правай справядлівасці. І нават быццам бы яго барды перапісалі, там больш лагаты, больш... Так. Я ўжо калісьці казаў нашым гледачам, як вось назіранне, як галасуюць выбаршчыкі правай справядлівасці, асабліва сталога ўзросту. Вось, проста я чуў ад сваіх сяброў, якія бачылі, як гэта адбывалася, што вось прыходзіць бабуля, трымае ў руках карту да галасавання і пачынае на свет шукаць лагатып ПІС. Так, вось, знайшла лагатып ПІС і ўсё, паставіла там крышак, так, вось там, дзе... Мяне гэта расчуліла. Насамрэч, гэта міла. Вось, гэта правда.
такі паказчык вось 100% лаяльнасці. Вернасці, нейкай. так. Да. Выбаршчыкі права і справядлівасці, яны выключна верныя. Вось, таму іх нават называюць часта вернікамі, што гэта вернікі права і справядлівасці. А сёння ў нашай падарожніцкай рубрыцы мы паедзем у Познань, сталіцу великапольскага ваяводства Польшчы і адзін з найбуйнейшых гарадоў гэтай краіны. Да Познані каля 300 кіламетраў ад Варшавы па аўтастрадзе А2, а дарога зойме 3,5 гадзіны. А я нагадаю, бліжэй пазнаёміцца з Польшай нам дапамагае аўташкола Дэніс Драйв. У створанай беларусамі аўташколе можна вучыцца ў Варшаве і ва Ўроцлаве. І там можна не толькі вывучыцца на правы, але і палепшыць свае скілы за стырном. Усе неабходныя спасылкі у апісанні пад відэа. Познань – гэта сапраўды чароўны горад на захадзе Польшчы, які ўражвае сваёй гісторыяй і архітэктурай. Сэрцам Познані, канешне ж, з'яўляецца стары горад з каляровымі камяніцамі і ратушай, якая збудаваная ў 1560 годзе, дзе штодзённа о 12 гадзіне можна пабачыць знакамітых познаньскіх казлоў. Таксама абавязкова трэба наведаць знакаміты востраў Томскі, дзе знаходзіцца вялікая познаньская базіліка святых апосталаў Пятра і Паўла. Гэта найстарэйшы ў Польшчы кафедральны сабор і калыска польскай дзяржаўнасці. Таксама Познань славіцца сваімі музеямі, сярод якіх варта выдзеліць музей знакамітых познаньскіх рагалікаў, якія названыя ў чэсць патрона горада святога Марціна. І, дарэчы, у Познані вельмі актыўна дзейнічае беларуская дыяспара. І нават ёсць беларускі культурна-асветніцкі цэнтр, заснаваны ў 2002 годзе. Ён займаецца пашырэннем ведаў пра Беларусь і беларускую культуру, мову і гісторыю, а таксама прамоцыяй Беларусі ў Еўропе і па ўсім свеце. Важная абвестка. Гэта апошні выпуск першага сезона нашай сумеснай рубрыкі з аўташколай Дэніс Драйв пра гарады Польшчы. Мы зробім невялічкі перапынак і працягнем знаёміцца з краінай летам. Дарэчы, распавядзіце ў каментарах. Першае, пра якія гарады вам цікава было б даведацца з нашай рубрыкі, і другое, ці цікава вам было б бачыць асобныя выпускі пра гарады Польшчы ці пра падарожжы па Польшчы. Чакаю вас у каментарах. Дзякуй. Ці можна казаць, што гэта ўсё, такі пералом у кампаніі Славаміра Мэнцэна? Ёсць пэўныя трэнды, якія паказваюць, што так, верагодна, так. Апошнія вось паўтара тыдні, насамрэч, ягоная горачка затрымалася недзе на пачатку красавіка. І ад пачатку красавіка пачало так крыху з'язджаць уніз. Мне проста падаецца, і гэта будзе наступная наша тэма, што яго быў пік перад інтэрв'ю на канале Зера з Крzysztofem Stanowskim. Менавіта так. Вось адразу пасля яго пайшло ўніз, дэбаты яшчэ больш дабілі. Не толькі таму, але так. Так супала, што вось інтэрв'ю Станоўскаму агулам было недрэнным, так? Але вось гэты момант, дзе ён пачаў разважаць пра аборты і пацвердзіў свае погляды, што на ягоную думку жанчына не павінна мець права выканаць аборт нават у сітуацыі, калі цяжарнасць ёсць вынікам гвалту. Ён падкрэсліў, што гвалт там трэба, канешне, гэта ўсё трэба неяк там караць, вельмі сурова, строга і гэтак далей. Але ў сваіх разважаннях ён дапусціў яшчэ такі моўны ляпсус, ён сказаў непрыемнасць, разважаючы пра гвалт. Вось. І то бок гэта вельмі лёгка было выразаць з ягонай выповедзі, так? І гэта панеслася проста паўсюль, што вось гвалт гэта нейкая непрыемнасць і ражай, калі ласка. Я бачу меркаванні розных палітолагаў, такіх сур'ёзных, якія казалі, што дайце пачаць Славаміру размаўляць. Ось. Я некалькі разоў ад розных людзей чуў такі выраз, што вось у дадзеным у яго расло роўна да таго моманту, пакуль ён не звярнуў на сябе вельмі моцную ўвагу, і людзі не пачалі прыслухоўвацца да таго, што ён кажа мілітарычна. Паглыбляцца, так, у ягоныя погляды. Бо адна справа, вось прыклад вам. У мяне ёсць сяброўка, якая недзе у студзені даслала мне тык-ток і з пытаннем, а хто гэта? Я гляджу, а там Славамір Мэнцэн. Ось, які у сваёй манеры тыктокавай так цягам там адной хвіліны вельмі добра нешта там распавядаў, так? І яна сказала так, што бляха, ён так файна кажа, такі клёвы. Вось. А пасля інтэрв'ю Станоўскаму яна мне пісала, які ён. Вось, то бок, ведаеш, людзі пачалі знаёміцца з ягонымі поглядамі. Гэта перадусім. У чым яшчэ праблема з'явілася?
Славамір Мэнсон вось у сакавіку, калі ўсё больш сур'ёзна усе пачалі казаць пра тое, што ён можа ўвайсці ў другі тур, пачаў звяртаць на сябе ўвагу. Яму пачалі задаваць шмат пытанняў, пачалі выцягваць ягоныя выказванні з папярэдніх часоў. Пяцёрка Мэнсона, Знакамітая пяцёрка Мэнсона, 100 законаў Мэнсона, дзе кабета павінна, па ягонаму меркаванню, атрымаць 10 гадоў турмы за аборт, напрыклад, нават калі ён будзе з гвалту. Вось. Ну і карацей, вось усё гэта пасякло просто такім, відаеш, шырокім струменем, так, у медыапрастору. Ну, канешне ж, яшчэ іншае, што не спяць. Вось. Яго крыху пачаў атакаваць ПіС, бо яны таксама крыху перапужаліся. Ось. Усё ж такі і для іх вельмі смяротна небяспечна, каб Кароль Навроцкі выпаў з другога тура выбараў. Але ці правильна разумееш, што ПіС атакаваў так акуратненька, каб не страціць гэтыя галасы ў другім туры? Так, вельмі далікатна, але ўсё ж такі пачаў. Пачаў яго так шчыпаць, скажам так. Вось, таксама, канешне, штабы іншых кандыдатаў, перадусім Рафала Шаскоўскага і розныя медыапраекты, звязаныя з імі, таксама выцягнулі цяжкую артылерыю і пачалі бамбардаваць проста вось інфармацыяй пра Славаміра Мэнсона. Падключыліся таксама розныя інфлюэнсеры, якія, напрыклад, хадзілі па вельмі шмат фільмікаў, можна пабачыць у рілзах, так, у тыктоку, дзе ходзяць з мікрафонам і пытаюцца прыхільнікаў Славаміра Мэнсона падчас гэтых сустрэчаў, так, а ці ведаеце вы, што вось гэта і вось гэта, так? Асабліва мне падабалася, калі падыходзілі і пыталіся, гэта былі звычайна маладыя людзі, там, нават падлеткі. Ці вы падтрымліваеце 10 гадоў турмы за аборт? Не. Ці вы падтрымліваеце, што жанчына не павінна мець права выканаць аборт пасля гвалту? Не падтрымліваю. А ці падтрымліваеце вы выхад з Еўрапейскага Саюза? Не, ввогуле не падтрымліваю, так? А ці прагаласавалі вы за кандыдата, які падтрымлівае такі рэчы? Не прагаласавалі. А вы ведаеце, што гэта казаў Славамір Мэнсон? І яны такія: оу, вау. Ён, як кажуць у Польшчы, ён трафіў на свечнік. То бок, ён апынуўся ў цэнтры ўвагі, так, і пачаў быць атакаваны. Вось. І ў гэты вось момант, супаўшы яшчэ з інтэрв'ю Станоўскаму, пачаўся вось гэты, спачатку гэты ягоны ўзрост проста затрымаўся, і пачаўся такі лёгкі адкат. Да таго ж яшчэ адна важная рэч, што вельмі верагодна, што вось гэты 20% гэта была столь. Бо ўсё ж такі Славамір Мэнсон гэта чалавек не з цэнтровымі поглядамі. Вось. Як ты мякка сказаў. Далёка не з цэнтровымі. Не з цэнтровымі поглядамі. А калі ты хочаш перамагчы ў прэзідэнцкіх выбарах, ты павінен ісці ў цэнтр. Вось. А тут ён паказаў, што ён усё ж такі увогуле не цэнтровы чалавек. Таму маем то, што маем. Кароткі прагноз. Што будзе далей з яго кампаніяй? У польскай паліталогіі існуе такі выраз протокол 2%. Протокол 2%. Так казалі заўсёды пра ментара і гуру Славаміра Мэнсона Януша Корвіна-Мікке. Бо яшчэ ягонай партыі, яка называлася Корвін, было звычайна так, што за пару месяцаў да выбараў яны ў апытаннях раслі. Ужо у нейкі момант даходзіла да таго, што яны пачыналі быць упэўненыя, што яны пераадолеюць парог у 5% і ўвойдуць у Сейм. І за пару тыдняў да выбараў Януш Корвін-Мікке пачынаў хадзіць па медыях і пачынаў размаўляць. І ўсе чулі тое, што ён кажа, і падтрымка з'язджала ў наваколе 2%. Вось. І так было кожны практычна раз. Вось. І таксама апошнімі тыднямі сярод журналістаў, палітолагаў я пачаў чуць выраз протокол 12%. То бок, што вось Славамір Мэнсон, скажем так, ідзе вось у гэтым накірунку. І я нават чуў ужо меркаванне, што калі варункі будуць вельмі моцна спрыяць, і калі ён, напрыклад, яшчэ зробіць нейкія памылкі, і адначасова з гэтым, напрыклад, набярэ абаротаў кампанія Шымангалоўя, то можа здарыцца проста тое, што здавалася неверагодным. Канешне, гэта фантастыка ў дадзены момант, і гэта проста такое меркаванне, што можа здарыцца на фінішнай прамой такое, што Шымангалоўня атрымае большую падтрымку па выніках, чым Славамір Мэнсон. Паглядзім, і зараз яшчэ перайдзем да Шымангалоўні. Апошняе. Наколькі драматычна
знізіліся шансы Слаўміра Мэнсона на другі тур? На дадзены момант я б не сказаў, што драматычна. І на дадзены момант ўсё ж такі я б сказаў, што развітвацца са Славамірам Мэнсонам яшчэ ранавата, паланеса Гінскага яшчэ ранавата ўключаць. Вось. Але так, у ягонай кампаніі пачаліся праблемы, але да прэзідэнцкіх выбараў ёсць яшчэ 4 тыдні з кавалачкам. Вось. І пры добрым падыходзе, ну і, канечне, у залежнасці ад дзеянняў іншых кандыдатаў, у яго ўсё ж такі ўсё яшчэ ёсць шансы, хаця яны значна знізіліся. Будзем назіраць, што будзе далей рабіць Слаўмір Мэнсон, а зараз пераходзім да тэмы Шымон Галоўня. А вы пакуль можете паставіць нам лайк, напісаць каментар у падтрымку, ці падтрымаць нас на Баймі кофе, ці Патрэоне. Дзякуй. Сябры, калі ласка, памятайце, што ваша падтрымка сапраўды для нас вельмі важная. Мы неверагодна яе цэнім. Яна з'яўляецца галоўным падмуркам існавання нашага падкаста. Таму падтрымлівайце нас, калі ласка, і не забывайцеся пра нас. Давай перад тым, як распавядзем, што Шымон Галоўня зараз на хвале. Паглядзім яго шлях дагэтуль. Вельмі каротенька. Як я гэта разумею? Няма грошай, няма падтрымкі. Чалавек, які у пэўны момант быў самым папулярным чалавекам, якому давяраюць больш за ўсё сярод палітыкаў, не набірае нават 5%. Але зараз мы пра яго кажам у такім пазітыўным ключы, што ён на хвале. Ці не страціў я нешта з кантэксту і як ён аказаўся на гэтай хвале? Ты кажаш абсалютна слушна. Так, мы ўжо, здаецца, нават паспелі пахаваць, можна сказаць, у палітычным сэнсе Шымона Галоўню ў нашым падкасці, але ён вось райс, like a phoenix, так, паўстаў з папёлаў і адрадзіўся. Нават казалі, мы з табой, мне падаецца, што нават яго самыя блізкія кліенцыянты з PSL, такія грошы на яго кампанію. Увогуле яму не давалі грошы, яму амаль што не дапамагалі. Ну, яму дапамаглі са зборам подпісаў, напрыклад, і ён сабраў, здаецца, 400 000 подпісаў, гэта так, ну, даволі шмат. Ось. Але грошай у яго не было. Да таго ж варта памятаць адну рэч. Ён увесь час не пакідаў працу маршала Сейму і не ішоў в отпуск. Так, у отпуск ён пайшоў напрыканцы сакавіка. І з гэтага моманту ён, дарэчы, апошнім распачаў сваю фактычна перадвыбарчую кампанію. І я нават глядзеў сустрэчу з ім там у нейкіх гарадах, і там прыходзіла 2,5 чалавекі, насамрэч. То бок, ну, зацікаўленасці ягонай асобы амаль што не было. І ў некаторых апытаннях я ўжо нават бачыў 2%. Ну, усё ішло да таго, што, магчыма, яму проста трэба будзе фактычна неяк зняцца з выбараў, не захаваць твар, паспрабаваць, каб застацца ўвогуле ў палітыцы. Такія чуткі хадзілі, так. Такія чуткі хадзілі ўвесь час. І тут проста вось яму, як медыйшчыку, Дэбаты. Халілуя, дэбаты. Так, насамрэч, Кшыштаф Станоўскі падчас дэбатаў у тэлеканале «Рэпубліка» на пытанні адносна 4 палоў адказаў вельмі цікава, што ён двух палоў, колькі палоў, так, ён сказаў, што на яго думку 4. Ёсць мужик з яйкамі, гэта вось Шымон Галоўня, бо ён прыйшоў на ўсе дэбаты і не пабаяўся і адстойвае свае погляды. Ёсць мужик без яек, гэта Рафал Часкоўскі. Так, ну і гэтак далей там, так. Які дрэнны адказ, але я разумею, што ты гэта кажаш. Адказ у стылі, насамрэч, Кшыштафа Станоўскага, так, ну, гэта была цытата, таму гэта не прыдумаў. Ось, але, так, па-першае, ён паказаў, што ён не баіцца. Ось. Ну, у прынцыпе, ён медыязвер, так, то бок яму не асабліва было што баяцца. Колькі разоў я глядзеў розныя яго інтэрв'ю з журналістамі, нават калі журналісты яму не вельмі моцна прыхільныя, то ў яго атрымоўвалася згасіць гэтых журналістаў як акурак. Ось, то бок, ну, ён мае вось ўсё ж такі гэты досвед, так, проста велізарны, аграменны досвед. І гэта яму проста, ну, неверагодна дапамагае. Я ўжо казаў, што раней PSL, гэтыя яго кааліцыянты па трэцяму шляху, не хацелі асоба ангажавацца ў яго кампанію, не хацелі даваць грошы, быццам нават казалі, што яны падштурхоўваюць яго да таго, каб сняцца з кампаніі. Але нешта перамянілася. Так, вось менавіта пасля дэбатаў я сачу за палітыкамі ў Твітары, я там гляджу з імі інтэрв'ю і там чытаю розную інсайдерскую інфармацыю, што калі яшчэ 2-3 тыдні таму на пытанні журналістаў адносна Шымона Галоўні ягоныя калегі з PSL казалі, ну, там, окей,
там неяк можа магчыма неяк даедзе да выбараў там і ўсё. Вось, то цяпер поўны энтузіязм. Вось, яму ўжо нават впісваюць чэкі ось, з грашыма ад партыі ПСЛ. Бо яны пабачылі, што, ну, па-першае, ён пачаў набіраць абароты і фактычна атрымаў вельмі вялікі імпульс. І сваім гэтым імпульсам ён яшчэ дапамагае ПСЛ, бо ён ратуе праект «Трэці шлях», ось, які, здавалася, ўжо быў проста скончаны абсалютна. Ось, насамрэч, апытанні паказваюць, што Шымон Галоўня упэўнена рухаецца ў накірунку 10%. То бок, ну, сур'ёзна, калі ён ось пасля таго заняпаду, які быў апошнім шмат месяцаў, атрымае двузначны вынік, ось, то гэта будзе проста неверагодны поспех. А калі яшчэ здарыцца проста вось тая фантастыка, і Шымон Галоўня абгоніць, напрыклад, Славіміра Мэнсона, то, ну, гэта будзе вяртанне проста ў сапраўды вялікую палітыку ізноў. Фенікс, дакладна. Што мне падабаецца падчас гэтай кампаніі? У параўнанні, напрыклад, з папярэдняй кампаніяй ў 2020 годзе ці яшчэ ранейшымі, ўсё ж такі ўсё больш і больш развіваецца інтэрнэт. Усё і больш развіваюцца медыапраекты розныя, так? І вы толькі паглядзіце, колькі розных інтэрв'ю. Палітыкі прыходзяць у падкасты, бо акрамя Становскага існуюць другія падкасты. Напрыклад, Антоні Дудак размаўляў са ўсімі, да яго не прыйшоў... Рафал Часкоўскі. Здаецца, не, чакай, Рафал Часкоўскі, здаецца, быў. Наўродскі да яго не прыйшоў. Да яго прыйшлі ўсе, акрамя Наўродскага. Так, бо Наўродскі у контры з прафесарам Дудкам, ось, яны там, здаецца, вельмі моцна могуць пасварыцца ў прамым эфіры. Так, то бок вельмі шмат вось такіх менавіта жывых размоваў, так? То бок мы можам пабачыць гэтых палітыкаў у абсалютна розных месцах, і гэта проста неверагодна крута. Дарэчы, калі вы палітык, ці палітыкіня, ці ведаеце палітыкаў, ці... Калі у вас ёсць кантакты, да, і падміргніце нам, калі ласка. Напрыклад, яны хочуць пабачыць сабе у набіраючым абароты перспектыўным падкасце пра польскую палітыку на беларускай мове. Запрашайце, мы гатовыя. Шыман, мы цябе чакаем. Так, чаму мы назвалі Шымана Галоўню нашым сланярам? Давай пяройдзем, раз ён уже стаўся такім паважным чалавекам. Зноўку, да. Што ў яго праграме? І, ну так, асноўныя пункты, бо па шчырасці, я не веру, што там будзе нешта адрознівацца значна ад іншых. Магчыма, нават я б паставіў на тыя пункты, якія адрозніваюцца. І чаму мы называем яго сваім сланярам? Бо у яго ўсё ж такі адметнае стаўленне да мігрантаў. Бо калі мы кажам, што ўся кампанія прэзідэнцкая вельмі антыміграцкая, Шыман Галоўня тут вельмі выдзяляецца. Давай сразу, калі мы паглядзім у праграму Шымана Галоўні, то яна мала чым адрозніваецца ад праграмы іншых кандыдатаў. Тут ёсць шмат прыгожых словаў, напрыклад, пра развіццё польскай павятовай, то бок паветавых гарадочкаў, мястэчак. І што мяне асабліва падабаецца, што сярод 4 паветаў, якія Шыман Галоўня выдзеліў на сваёй старонцы, ёсць Гайнаўка. Не, ну зразумела. Вось. Наш сланяра. Наш сланяра, дакладна. Так, таксама тут прыгожыя словы пра танную электрычнасць, якая будзе з аднаўляльных крыніц, вот так, то бок гэта будзе сонца, ветер, так, ну і атам, конечно. Вось. Ёсць таксама пункт пра тое, што трэба абмежаваць маржы банкаў у хіпатычных крэдытах. Ось. Канечне, програм узбраення. Ну, гэта падкрэсліваю чарговы раз, што мне вельмі падабаецца, што усе кандыдаты, акрамя Мацея Мачака, усе падкрэсліваюць, што трэба інвеставаць у польскую армію. Гэта вельмі крута. Канечне, словы пра бяспеку. Вельмі файны пункт. Вось тое, што яго выдзяляе з іншых кандыдатаў, гэта тое, што Польшча павінна быць 100-хвіліннай. То бок, што да сталіцы воеводства, з кожнага населенага пункту воеводства можна было б даехаць максімум цягам 100 хвілін. Вось. Тут гаворка ідзе пра, насамрэч, даволі важную рэч. Мы ў Варшаве не здаем сабе справы, што такое транспартнае выключэнне. Што ёсць населеныя пункты, дзе проста няма транспарту. Вядома, што дзяржаўных прадпрыемстваў у Польшчы няма. Вось, ёсць прадпрыемствы камунальныя, але яны не заўсёды могуць даць сабе рады фінансава. Так?
А прыватным фірмам, ну, напрыклад, у нейкі населены пункт аддаленны, дзе мала жыхароў, ну, таксама не аплачваецца. Просто не карысна і невыгадна туды ездзіць. Так. Ну і ёсць яшчэ адзін цікавы пункт. Ён за тое, каб у школах забараніць ужыванне тэлефонаў. То бок, што вось, калі вучань будзе прыходзіць у школу, то трэба пакласці на палічку тэлефончык. Вось. Але тут, канешне, ёсць яшчэ адна цікавая рэч. Падчас дэбату тэлеканале «Рэпубліка» Шымон Галоўня сказаў, што абмолвіўся, што, магчыма, трэба панізіць узрост для галасавання до 16 гадоў. Ну і тут, канешне, так. То бок, тэлефонам так карыстацца не можаш, але галасаваць ўжо можаш. За Шымона Галоўню. Я думаю, што Славімір Мэнсон асабліва падтрымлівае. Думаю, яны б дамовіліся так. Вось, дарэчы, так, Славімір Мэнсон, гэта той чалавек, які дакладна скарыстаўся на такой магчымасці. Апошняя тэма. Стаўленне Шымона Галоўні да мігрантаў. Што тут? Ты вельмі добра сказаў на пачатку, што у гэтай кампаніі антымігранцкая тэма на ўвесь час снезе на паверхню. І амаль усе палітычныя сілы, акрамя левых, яны гэтым карыстаюцца. Хаця нават у левым электараце, вось як я ўжо казаў таксама, вось чырвонай ніткай праз усе электараты праходзіць тэма антымігранцкая. Ну, перадусім антыукраінская, як бо украінцы найвялікшая група мігрантаў у Польшчы. У левых яна крыху зніжаецца, але таксама ёсць. Так вось, Шымон Галоўня – гэта адзіны чалавек, які дазваляе сабе у гэтым пытанні казаць насуперак. І, дарэчы, ён кажа слушныя рэчы. Я разумею, што шмат каго з палякаў мігранты таксама могуць раздражняць. Я гэта разумею, сур'ёзна. Вось. Але тыя вось усе прыўкрасныя словы, якія кажуць іншыя кандыдаты, некаторыя іншыя кандыдаты, што трэба ўвогуле пазбавіцца мігрантаў, не прыязджайце сюды, калі ласка, то ў такім выпадку у мяне ёсць адно пытанне. А вы нараджаеце столькі палякаў, вось, каб заткнуць гэтую демаграфічную дзіру? У дадзены момант я просто так нагадаю, так, што спаўчыннік дзетнасці, так, каэфіцыент нараджэнняў дзяцей, ён, здаецца, 1,1. Вось нешта такое. Вельмі маленька. Ён, здаецца, найніжэйшы ў дадзены момант у Еўропе. Вось я магу тут памыляцца, што там 1,1, але так, мы дададзім інфармацыю, але ён вельмі нізкі. Гэта просто катастрофа. Вось. Польшча, як просто цягнік з хуткасцю 200 км на гадзіну нясецца ў накірунку вялікай сцяны. Так? І гэта просто велізарная праблема. І Шымон Галоўня адзіны чалавек, які кажа пра гэта адкрыта і падкрэслівае, што без мігрантаў нікуды не дзенемся. Вось. Іншая справа, што просто падыход павінен быць да мігрантаў комплексны. Так? То бок не проста адчынім дзверы, так, і скажам, прыязджайце, хто хоча. Ён падкрэслівае, што патрэбныя вельмі прадуманыя праграмы па інтэграцыі, вось, таксама праграмы вось, па магчымасці пераехаць. Напрыклад, у шматлікіх краінах свету ёсць мігранцкія праграмы. Такія праграмы ёсць, напрыклад, у Англіі. Я калісьці сам цікавіўся, калі у мяне яшчэ не было грамадзянства. Такія праграмы ёсць у Аўстраліі, ёсць у Канадзе. Карацей, яны выглядаюць так, што ты падаеш заяўку, там набіраеш, там ёсць пунктацыя, ты набіраеш нейкую колькасць пунктаў, і у цябе ёсць магчымасць атрымаць нешта накшталт грін-карт. Так, то бок адзінае, што гэта не будзе не латарэя, вось, а ты будзеш падаваць паўнавартасны ўнёсак, так, заяўку. І, магчыма, Польшча таксама павінна нешта зрабіць такое, вось, каб прыцягваць сюды кадры і людзей, якія Польшчы патрэбныя. Так, і гэта насамрэч вельмі дзіўна, што дагэтуль у Польшчы гэтага няма, нягледзячы на тое, што Польшча адна з найбольш хутка развіваючыхся краін у Еўропе. Вось, краіна, якая робіцца ўсё больш і больш багатай. Вось, яна даволі хутка увойдзе ў 20-ку найвялікшых гаспадарак свету. А яшчэ ў Варшаве жыве шмат мільянераў. Гэта таксама, і ўвогуле паглядзіце на Варшаву. Так? Таму насамрэч, я здзіўлены, што дагэтуль чагосьці такога няма. І я яшчэ дадаў, я глядзеў падкаст проста з Шымонам Галоўняй, мы выведзем назву. І ён казаў некалькі рэчаў, ён вельмі слушна адказваў на пытанні і на прэтэнзіі да мігрантаў. Першае, вось, што мне запомнілася, гэта пра Караль Наўроцкі заўсёды кажа, што ў чэргах клятыя мігранты, зараз не дачакацца лекара, таму што мігранты. А лекары таксама мігранты. Да, а калі ты прыходзіш да лекара, ён мігрант. І хто тады лічыў людзей, калі не было мігрантаў? Каля майго дома ёсць медыцынскі цэнтр прыватны, вельмі добры, дарэчы. І там на дошцы так напісаны імёны лекараў. Палова. Бачна, што гэта з усходу. Гэта пра тое, што
Польшчы патрэбныя мігрантскія працоўныя рукі ў шмат А якіх па галінах. транслітарацыі нават там некалькі беларусаў сярод лекараў. Вось. А другое пытанне, калі мы кажам, што там не трэба ніякая падтрымка мігрантам, што нічога не трэба, мы іх не чакаем. Шыман Галоўня задае слушнае пытанне. Ці вы хочаце, каб мігранты былі людзьмі, якія культурна больш падобныя і разумеюць, што такое Польшча, і ведаюць польскую мову, ці вы хочаце, каб яны не ведалі польскай мовы, ні ўвогуле не адстрэльвалі, што тут адбываецца і гэтак далей. Ну, адказ відавочны. Адказ відавочны, так. І таксама ён кажа, ну гэта тое, што ты сказаў, але мне спадабаўся проста яго такі тейк, калі так можна сказаць, што хопіць казаць, што нам не патрэбныя мігранты, трэба казаць, што нам патрэбныя палякі. Мігранты ў дадзены момант сур'ёзна Польшчы дапамагаюць, і гэта абсалютны відавочны факт насамрэч. Вось і прабачце, але ніякім чынам нейкімі грошамі не выправіш дэмаграфічную сітуацыю ў краіне, бо праблема яна значна больш глыбокая, чым проста раздаванне нейкіх грошай і нейкіх там нават падатковых льгот, гэта амаль што не дапамагае. Ну і праблема больш глыбокая, праблема ў змене ментальнасці людзей. Ну, трэба пазначыць, што гэта праблема не толькі Польшчы, гэта праблема ўсіх развітых краін, якую пакуль што быццам бы не шмат дзе ўвогуле вырашылі. Нават у менш развітых краінах ёсць праблемы з гэтым. Што хочацца сказаць? Не хочацца, каб мы таксама гучалі каб такі, што Польшча без нас тут никак. Ну, зразумела, што неяк справіцца. Але гэта пра калабарацыю, гэта пра тое, што і нам, мігрантам, трэба лепш разумець Польшчу і паляку, і поляк. Але і адваротны рух патрэбны. То бок хочацца, каб... Ну, і яна на самой справе мы так крыху быццам бы палярызуем, але на самой справе ёсць шмат людзей, якія добра ставяцца да мігрантаў. Увогуле Польшча краіна, я б сказаў, што пазітыўна ставіцца да мігрантаў. Агулам усё ж такі так. Вось. Таму гэта пра сінергію, пра калабарацыю, пра тое, што нам і далей трэба быць у напрамку адно і аднаго. І наш падкаст у гэтым таксама дапамагае, таму падпісвайцеся. Вось, карацей. Вынік. Шыман Галоўня, наш сланяра. Мы рабілі выпуск пра кандыдатаў, тыпу за каго галасаваць, і там сапраўды быццам бы не было адказа такого прамога. Тыпу, мы не будзем даваць прамога адказу. Але калі вам патрэбен быў плюсік да кагосьці, хто хутчэй будзе спрыяць мігрантам у Польшчы і беларусам, ці прынамсі проста разумець. Ці прынамсі разумець. І адкрыта пра гэта казаць, што вельмі важна. Так, то гэта Шыман Галоўня. У нас застаўся пасля гэтага выпуска яшчэ адзін выпуск, які будзе вось такім у запісным фармаце далей з 14 траўня, з серады. Гэта будуць прамыя эфіры. Серада, 14 траўня, 19:00. Наш першы эфір. Прыходзьце. І не забывайцеся падтрымліваць нас донатамі ці падпіскамі на сервісе Buy Me Coffee ці Patreon. Гэта для нас вельмі важна. Дякуем вам.